Кожная студзеньская раніца у нашай вясковай хаце пачынаецца з прагляду метэастанцый і чакання новых рэкордаў тэмпературных. Зараз 10:24 было мінус 23 градуса, а ноччу было 27,8. І гэта ўжо 5-й дзень запар, калі начинаем тэмпература 27-28 градусов. А ў хаце, бачыце, 12 градусов. На кухне 8,2. Але гэта ўсё роўна не рэкорд, бо учора было 6,2. Грубка у спальні ще цёплая, бо юшку закрыли мы у гадзіну ночи, таму пачынаем з каміна. І камін гэты палім без перапынку увесь дзень. Толькі дровы подкидай. Другое, что робим студеньским ранком, это кормим птушек. Бо яны уже нават синишки и верабейчики на ганок прилетают. Вот такие вот особливости сёлетней зимы.